Залатыя медалі на алімпійскіх гульнях і рэкордныя паказчыкі на чэмпіянатах свету і Еўропы. Для ўраджэнцаў Брэста складваць узнагароды ў агульную беларускую скарбонку — справа звыклая. Успомніць былыя і сённяшнія перамогі і падзяліцца вопытам з падрастаючым пакаленнем на сустрэчу прыйшлі ветэраны спорту і вядомыя спартсмены. Тысячелетие открывает перед нами новую страницу. Нам нужно работать дальше, нам нужно эксплуатировать спортивные объекты, построенные для нас, в том необходимом и, наверное, продуктивном максимально темпе, а это будет, наверное, выражаться в тех медалях, которые завоюют наши спортсмены. На цырымоніі ўшанавання вялікая колькасць спартсменаў з Брэшчыны. Сярод іх заслужаны майстар спорту СССР па веславанні на байдарках і каноэ Сяргей Лаўрэнцевіч Макаранка. Ён добра памятае перамогу на алімпійскіх гульнях у Рыме. Конечно, сначала неожиданно для человека это кажется, а потом он уже понимает, что первый, что победитель, и эмоции, ну, естественно, переполняют его внутреннее содержание, он осознает, что он выиграл, а эйфория приходит уже потом, когда люди вокруг его осознают, что он победитель. Когда я проходил дистанцию, я всегда помнил, что со мной рядом идет такой же человек и такой же спортсмен, и ему так же тяжело, как и мне. Поэтому кто победит вот в этом единоборстве, психологическом состоянии, тот и будет и первым. За доўгую кар'еру стралка з лука Барыс Валянцінавіч Ісачанка заваяваў немалую колькасць узнагарод. Галоўнае з іх — серабро на алімпіядзе ў Маскве. Сакрэт перамогі, па словах выдатнага спартсмена, у максімальнай канцэнтрацыі. Выстрел, он не происходит просто от стечения обстоятельств. Это, безусловно, выдержка. Ну и, естественно, это как черта характера, умение держать себя в руках, потому что, в общем, волнение выдает, то есть в цель попасть можно тогда, когда ты спокоен. Самое главное — не бояться, стремиться достигать. И даже если это не получается, это не значит, что не получится никогда. Тамара Самахвалова, Леанід Тараненка, Раман Васілюк, Сяргей Мартынаў, Наталля Гелах, Ганна Бацюшка. Гэта толькі малы спіс легендарных брэсцкіх спартсменаў, якія наведалі цырымонію ўшанавання. Каб захаваць памяць аб славутых медалістах, Уладзімир Кудрыцкі прэзентаваў сваю аўтарскую кнігу «Горад над Бугам. Гісторыя, спорт, дасягненні». Руслан Галах, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».